Вітаю! Гэта «Палітыка з Юрыем Дракахрустам». Тэма сённяшняй праграмы – урокі настаўніка Фядуты. Мой госць – літаратуразнаўца, паліттэхнолог, былы палітвязень Александр Фядута. Саша, прывітанне, добры дзень, вельмі рады цябе бачыць і чуць. Юрась, мне вельмі прыемна, што мы ўрэшце рэшту бачыцца. Саш, з тых рэгаліяў тваіх, якіх я пералічыў, я не пералічыў адну важную, это былы настаўнік. А можа і не былы. Так вот, сёння своеасаблівы урок настаўніка Фядуты. Саш, вот у першых інтэрв'ю, пару інтэрв'ю я бачу тваіх пасля вызвалення, ты казаў, што быў у палоне у іншапланетнікаў. Але з іншага боку, ты ведаеш норавы, беларускай турмы, турмы незалежнай Беларусі, ты сам сядзеў пасля 10-го году, а вот этая адсідка была чымсьці істотна адрознай? Так, бо пасля 10-го году я сидел толькі у следчым изоляторе. А зараз я сидел не толькі у следчым изоляторе КДБ, але і у следчым изоляторе номер 1 МУС. Славутая Валадарка, тады яшчэ яна існавала менавіта як Валадарка, а не як Калявіча. А пасля колонии, поправджая колонии номер 15, Могилёв. И сапраўды гэта великое адрозненне и следчага изолятора КДБ ад Валадарки и Валадарки ад колонии номер 15. Саш, так а чым іншапланетнікі, чым тыя людзі, якія цябе, так бы мовіць, даглядалі, катавалі, чым яны іншапланетнікі? Я не могу сказать, что катавалі, да? И не буду так казаць ніколі. А іншапланетнікі, яны жывуць у нейкай сваёй рэальнасці, у нейкай сваёй падсвядомасці. Усё тое, за што мы, я не могу сказаць, там, змагаліся, но усё тое, чаго мы хацелі, чаго мы чакалі, усё гэта для іх не існуе як пэўная каштоўнасць. Я не могу сказаць, што гэта ўсё злыя дрэнныя людзі, прынамсі, ка мне яны ставіліся дастаткова добра. Але іх цікавіць нешта іншае, якая там свабода, якая там воля, якая там галоснасць, незалежны суд. У людзей свае праблемы, у людзей ільготныя крэдыты, якія ўсё роўна трэба сплочваць. У людзей пенсія, на якую яны зарабляюць і жадаюць выйсці параней, каб пасля працаўладкавацца куды-небудзь. Вось, дзе будуць атрымліваць, дарэчы, болей, чым на сваём гэтым месцы. У мяне быў нейкі такі дзіўны выпадак. Прыехаў прадстаўнік генеральнай пракуратуры, які пажадаў са мной сустрэцца і спытаў мяне, а за што баролись? Чаго вас не задавальняла у нашай краіне? Я сказаў, вы ведаеце, мяне не задавальняла, напрыклад, тое, што калі 10 верасня 2020 года тагачасны кіраўнік дзяржавы прадстаўляў новага генеральнага пракурора, супрацоўнікам генеральнай пракуратуры Беларусі, і прамовіў такую фразу: «Иногда не до законов». І ніводны з тых людзей, хто знаходзіўся ў залі, хто павінен стаяць на варце гэтых самых законаў, не ўстаў і не выйшаў з залі. Вось гэта мяне не задавальняе, сказаў я яму. Пасля прывёў яшчэ некалькі прыкладаў.
Ён паслухаў, я дагэтуль не ведаю, навошта ён прыязджаў, навошта ён хацеў са мной паразмаўляць, але ён сказаў: вы ведаеце, мне было вельмі прыемна паразмаўляць са шчырым і разумным чалавекам. Калі б ён яшчэ дадаў здесь, ну, я бы ўжо не дайшоў, напэўна, да свайго атраду, да свайго тагачаснага мяшкання, я проста бы памёр ад хохату наўпрост на вуліцы. Саш, ты паводле сваёй навуковай спецыялізацыі адмысловец у 19 стагоддзі. І вось калі паглядзець як бы на беларускую гісторыю праз сябе, праз свой лёс, вот беларусы і тады сядзелі. І не толькі беларусы. Вот та турма 19 стагоддзя і та, у якой сядзеў ты, падобныя, адрозныя, там таксама былі іншапланетнікі, ці не? Ведаеце, я займаюся філаматамі і філарэтамі, вось гэтымі тайнымі гурткамі студэнцкай моладзі Віленскага універсітэту. Я памятаю, як ішоў працэс над імі, шмат чытаў пра гэта дакументаў, то есть сам апублікаваў. Вось ведаеце, ім казалі, што яны амаль што дзяржаўныя злачынцы. Іх высылалі з радзімы. І яны, прынамсі 4 чалавекі з іх, атрымалі неверагодны, як ім здавалася, тэрмін. 1 рок у турме, у крытцы, як бы зараз сказалі. Гэта быў Тамаш Зан, гэта быў Адам Сузін, Ян Чачот. Чачот і Сузін атрымалі па паўгады, вось, а Зан год. Ён атрымаў больш за ўсіх. А пасля ён жыў. Ён цалкам рэалізаваўся, ён стварыў першы музей краязнаўчы у Арэнбургу, ён стварыў публічную бібліятэку ў гэтым губернскім горадзе. Ён шмат чаго паспеў там зрабіць. Вось. І ўсе тыя, пра каго я чытаў, і з чыімі дакументамі я знаёміўся, яны ўсе пасля былі цалкам паспяховымі людзьмі. Хтосьці эміграваў, як Ігнат Дамейка пасля паўстання, вось, і стаў рэктарам універсітэту ў Чылі. Вось. Хтосьці стаў славутым паэтам, як Адам Міцкевіч, і яму апладыравалі маскоўскія і петербургскія салоны. Вось. Хтосьці стаў паспяховым чыноўнікам, як мой любімы персанаж Францішак Малеўскі, пра якога я напісала кнігу. І ўсё гэта не перашкаджала. Ім забаранялі толькі адно. Яны не маглі вярнуцца на радзіму. Вось гэта тое самае страшнае, насамрэч, што адбылося з намі. У гэтым сэнсе мала чаго адрозніваецца. А ў турме ім было значна лягчэй, яны хадзілі з камеры ў камеру, у базыльянскіх мурах, вось, у Вільні. Спявалі песні, размаўлялі адзін з адным. Ім было там дастаткова цікава жыць. Да іх прыходзілі наведвальнікі. Калі высылалі Тамаша Зана, там амаль што чарга людзей стаяла, ён быў вельмі вядомы ў Вільні. Вось. Чарга людзей, каб нешта сказаць, яму нешта перадаць, проста абняць яго. Вось. І гэта было так. А ў нас ўсё было, нас нават высылалі інакш. Калі Зан, Міцкевіч ехалі праз Менск, іх прымаў губернатар. Ён з імі размаўляў. Ну, а нас спачатку кайданкі, пасля скотчам завязалі рукі, вочы зачынены капелюшыкам, каб мы нікога не бачылі.
Я дагэтуль не разумею, чаго яны баяліся. Вось, ну, напэўна. Саш, ну а наступнае пытанне таксама пра гісторыю, але найноўшую і пра тваю гісторыю. Пра так званую змову Федуты, Зянковіча, Шчыгельскага. Што это было? Што ты можаш цяпер сказаць пра гэта? Ведаеш, Юрась, калі я сидзеў по гэтай справе у амерыканцы, а по маёй просьбе одна моя сяброўка дасылала мне агляды кніжак, якія знаходзяцца у галоўнай кнігарні Менска. И у тым ліку серыі «Жизни замечательных людей», славутая книжная серыя. И урэшце рэшт гэтай кніжкі можна было набываць, і я попросил, каб мне набылі біяграфію Сіднея Рэйлі. Быў такі англійскі авантурыст, які спрабаваў знічтожыць савецкую ўладу. Дык вось яго заманілі у Савецкі Саюз, імітуючы змову. І ён прыехаў, перайшоў граніцу польска-савецкую, і яго злавілі якраз на тэрыторыі сучаснай Беларусі. Нягледзячы на тое, што ўсе, хто, апроч аднаго чалавека, хто займаўся гэтай аперацыяй, пасля былі расстраляныя сваімі ж, вось, Сідней Рэйлі таксама быў забіты праз супрацоўнікаў АГПУ. Вось. І гэта дастаткова цікавая постаць. Я набыў гэтую кніжку, нам дазвалялі у амерыканцы набываць кнігі, і напісаў пра гэта жонцы. Жонка мне адказала: «Фядута, навошта гэта табе? Ты ж сваю біяграфію ведаеш. Цябе ж таксама злавілі менавіта так, імітуючы змову». А калі я выступаў з апошнім словом на судзе, я сказаў, што з майго пункту гледжання ўсё, што адбылося, гэта была правакацыя Камітэта дзяржаўнай бяспекі, і яны спаймалі, прабачце мяне за гэтае слово, лохаў, якія поверылі ў тое, што змова магчыма. Але я веру ў тое, што я удзельнічаю ва ўзмове, і менавіта таму я лічыў, што я ведаю, за што я адбываю свой тэрмін пакарання. Таму што, як я заўжды казаў, хлопчык, я дарослы, адказваць за свой выбар трэба. Ось я адказваў за свой выбор. Саш, а вот і для цябе, і для іншых, для грамадства, якія урокі ты вот вынес, я яшчэ раз кажу, для сябе, для грамадства? Чаго вот па тваім досведзе не варта рабіць? А што, можа, трэба рабіць інакш? Насамрэч, я не веру зараз у тое, што можа быць паспяховай змова, таму што ніколі немагчыма праверыць тых людзей, якія выступаюць в гэтую змову. Калі ты іх не ведаеш, лепей не садзіць з імі за адзін стол. Трэба з'есці пуд солі. А па-другое, у тых людзей, які доўгі час знаходзяцца ў эміграцыі, як спадар Шчыгельскі, спадар Зянковіч, у іх свой погляд на тое, што адбываецца ўнутры краіны, і не заўжды адэкватны. Я думаю, што год праз 5 у мяне таксама будзе цалкам неадэкватны погляд на тое, што адбываецца на Беларусі. І таму
прабачце, змены могуць быць толькі унутры самой Беларусі. Што б ни рабілі, што б ни казалі эмігранты, я не думаю, што гэта можа сапраўды паўплываць на сітуацыю на Беларусі. Саш, наступнае пытанне пра 20-й год. І ў самім 20-м годзе, і ў 21-м годзе. І пасля многія задавалі, дагэтуль задаюць пытанне. А яно таго было варта? Вот варта пакутаў, варта і смерцяў, зняволенняў. Вот всего этого. Які адказ ты даеш себе, грамадству Беларусі? З майго пункту гледжання варта, таму што гэта была вельмі моцная прышчэпка свабоды для новай генерацыі Беларусі. Уявіце сабе, што гэтага не было. Як раз у нашым з табой жыцці не было б, напрыклад, гарбачоўскай перабудовы. І што? І не было б цэлага пакалення, якое ведае, што такое свабода і навошта яна патрэбна. І вось зараз існуе цэлае пакаленне людзей 20-го года. Гэта моладзь. Гэта тыя, хто нам з табой годныя ў сыны ці нават ва ўнукі. Я бачыў гэтых хлопцаў у калоніі. Я магу сказаць, што гэта дастойныя людзі. Гэта людзі дастойныя павагі. І гэта людзі, якія зрабілі свой выбар свядомым. І яны будуць жыць з гэтым выбарам. Як насамрэч жывем са сваім выбарам. Хтосьці робіць працу над памылкамі, хтосьці не. Вось во мне пачаў зноў гаварыць былы школьны настаўнік. Вось. Але яны прыйшлі свядома да разумення неабходнасці зменаў. Яны жадаюць змяніць Беларусь, а не атрымліваць свае $2000 за працу у нейкага гаспадара Пракапіна. Вось. І гэта для іх галоўнае. Зрабіць краіну, у якой сапраўды не толькі можна, но і хочацца жыць. Саш, яшчэ одно пытанне пра Расію. Вялікая вайна Расіі з Украінай пачалася, калі ты быў у турме. Наколькі я разумею, ты сёе-тое, так ці інакш, даходзіла нейкая рэха. Як ідзе вайна, што такое эта вайна. І зноў жа, ты мог на это глядзець і праз свой досвед навукоўца. С дня твайго вызвалення прайшоў месяц, я так разумею, што за гэты месяц ты шмат чаго даведаўся, як бы заднім лікам і пра тое, што адбывалася і што адбываецца. Вось пасля 24 лютага 22 году і змянілася твоё стаўленне да Расіі, змянілася твоё стаўленне да расійскай культуры, да рускай культуры. Пачну з другой часткі пытання наконт рускай культуры. Ну, адно з першых навінаў, якія я атрымаў ужо, калі знаходзіўся ў Польшы, гэта тое, што у Киеве, маём любимом горадзе, пачынаюць зносіць помнікі Булгакову, Ганне Ахматовой. Я напісаў сваёй сяброўцы, што Наташ, ну, з Булгаковым усё зразумела, бо Белую гвардыю я ведаю добра, ягоны роман, ён сапраўды антыукраінскі.
что тычыцца Ахматовой, ну, жанчына ж пацярпела ад савецкай улады, вынесла шмат. И моя сяброўка мне отказала, что сегодня ночи в Киеве загинули 4 человека. Давайте спочатку спынем войну, а после будем разбираться с жанчынамі, якія пацярпелі ад савецкай улады. І у мяне ніякіх пытанняў да яе не было. Нягледзячы на тое, што Ахматова, як, дарэчы, і Булгакова, я вельмі люблю. Вось, пазаўчора, калі адключылі атапленне ў Киеве, таксама другі мой сябар напісаў, што каб распаліць огонь у каміне, ён быў прымушаны спаліць частку кніг і у тым ліку ноты часоў года Чайковскага. Я написал ему: Витя, бумагу ты спалил паперу, музыка же засталась. И он поставил мне лайк. Ставленне до культуры – это не ставленне до Путина. Тыя люди, помнікі якім зносят сегодня в Киеве, яны не сказали б ні слова, разумеючы, што іх краіна вядзе вайну, і гэтая вайна не з'яўляецца справядлівай. Я думаю, што і Булгаков бы ўсё зразумела, і Ахматова бы ўсё зразумела. Гэта людзі, якія сапраўды былі носьбітамі культуры. Стаўленне да культуры і стаўленне да ўлады, якая распачала гэтую вайну, гэта розныя стаўленні. Давайте адрозніваць одно от другого. І давайте адрозніваць знак імперскасці, як зараз прынята казаць, а насамрэч знак сапраўды распаўсюджвання свету той ці іншай краіны, да? Ад сапраўднага чытання, слухання музыкі, любві да тэатру, альбо да кіно, да жывапісу. Давайте адрозніваць. Калі ідзе вайна, ну, як казалі, когда стреляют пушки, музы безмолвствуют. Я прымушаны з гэтым пагадзіцца, таму што кожны дзень чытаю про тое, колькі людзей гіне ва ўкраіне. Я шмат год правёў у Украине, калі я читаю про бомбардировки Одессы, Харькова, Львова. Я вспоминаю тех своих сябров, кто живет там. Я вспоминаю те чудовные города. Я вспоминаю музей. Ой, это кот. Пробачьте, коллега. Вот. Китя, не перешкоджай. Вот. И, ведаете, тых людей, якія гінуць, мне шкада больш, чым помнікі. Саш, яшчэ такое пытанне пра дзве Беларусі. Ну, вось, калі ты памятаеш, такі хвосткі быў мем 20-го году, Саша 3%, Саша 3%. Маўляў, на тым баку, ну хто? Ну, прыслугачы рэжыму, касталомы рэжымы, АМАП там, больш нікога ж, 3%. А на погляд іншых, вот 20-й год адкрыў проста прорву паміж дзвюмя вельмі рознымі, варожымі адна адной, Беларусямі. Вот две краіны в адной. Ці магчымае паразуменне паміж імі? І ввогуле
пажаданае ці ввогуле, может, это недарэчна. Ну на што паразумляцца з 3%? На што і ввогуле маральна паразумляцца з катамі, паразумляцца з іншапланецянамі? Можа быць, трэба іх перамагчы? Можа, ім трэба адпомсціць за тое, што яны тварылі? Ці паразумецца? Перамагчы у Беларусі сапраўды перамагчы не пры дапамозе дубінак і не пры дапамозе замежнай інтэрвенцыі, а перамагчы у свядомасці людзей могуць толькі тыя палітыкі, якія будуць паслядоўна заклікаць, спыніць, вяла, не ведаю, як гэта сказаць па-беларуску, прабачце, 5 год не меў практыкавання, вялотекущую холодную гражданскую войну. Это тое, што зараз ідзе кожны дзень на Беларусь. Справа не ў тым, колькі людзей посадзілі. Справа не ў тым, колькі людзей выслалі з Беларусі. Справа ў тым, што кожны шаг у гэтым кірунку паглыбляе вось тую прорву, про якую Юраскі казаў. Трэба зразумець, што наогул мы людзі адной краіны. Мы людзі адной і той жа цывілізацыі. У нас усіх адны і тыя ж недаходы. Святых сярод нас няма. А калі не, мы прымушаны жыць на адной зямлі. Мы прымушаны сыходзіць з таго пункту гледжання, што палову краіны, нават калі не 3%, нават калі нас 50%, да? Хаця нам кажуць увесь час, што не больш за 18 было ў 20-м годзе. Больш. Гэта зразумела. Но нікуды мы адзін аднаго не дзенемся. Трэба скончыць з гэтай холоднай грамадзянскай вайной. І толькі так. Як гэта зрабіць? Перш за ўсё сказаць самім себе. Ніякай помсты на дзяржаўным узроўні. Дзяржава – гэта механізм кіравання на карысць усіх, не гледзячы, хто і як галасаваў, не гледзячы на тое, хто на якім баку быў. Толькі так. Усё астатняе, прабачце, гэта спакуса і не болей. Спакуса, якой нельга паддавацца. Не павінна быць ненавісці. Нельга хлусіць пра тое, што вось мне было меня ледь не забілі. Мяне ніхто не забіваў. Мажліва таму, што я быў ужо дастаткова хворы ў той момант, калі апынуўся ў руках міліцыянта. Спачатку КДБ, пасля міліцыянта. Вось. Но нельга перабольшваць тое, што з намі адбылося. Пераменшваць нельга, таксама, але і перабольшваць нельга. І калі зараз мы будзем сыходзіць толькі з пункту гледжання ненавісці, нічога добрага не адбудзецца. Саш, і апошняе пытанне, ты ўжо сказаў, когда казаў пра так званую змову, пра тое, як мяняе людзей эміграцыя. Калі ты трапіў у турму, эміграцыя, палітычная эміграцыя, як вынік 20-го году, яна толькі пачыналася. Напэўна, ты ведаеш уже, што з'ехалі сотні тысяч людзей, да паўмільёна па розных ацэнках. І зноў жа гэта
як бы не першая міграцыя. Наколькі я разумею, вот, калі ты займаўся 19 стагоддзям, фактычна кожнае паўстанне выкідала новую порцыю мігрантаў. А акрамя таго была і паслярэвалюцыйная 17-го году, 20-го стагоддзя эміграцыя, была паваенная эміграцыя. Так вось, цяперашнія ўмовы, цяперашняя эміграцыя, она в нейкіх кардынальна іншых умовах, или, як казаў эклезіаст, і вяртаецца вецер на колы свае. І мы вяртаемся на гэтыя колы. Вот як ты ацэньваеш, як бы, шансы, ізноў жа, вот этот месяц, першы месяц тваёй эміграцыі, якое ў цябе ўражанне ад эміграцыі? Пакуль што ніякага. Таму што я займаюся сваім здароўем, я вырашаю тыя праблемы, якія кожны дзень, перад кожным чалавекам, які апынуўся ў іншай краіне, паўстаюць пабытовыя праблемы. А палітыка гэта нават не частка гэтых праблемаў. Гэта нават не 1% гэтых праблем. Палітыкі зараз у маім жыцці няма. Я кажу шчыра. Таму што трэба вырашаць, дзе я буду жыць, дзе я буду працаваць пасля легалізацыі, як прыедзе ка мне моя жонка і гэтак далей. Калі я скажу, што я думаю сёння о будучыні Беларусі, это значыць, што я пачынаю плюсіць. А я не хочу. Што яшчэ? Ведаеце, так смешна чытаць час ад часу тое, што пішуць наши інтэрнэт-медыа зараз пра тое, каго запрасілі, каго не запрасілі на вячэру. Хто каму і што не так сказаў, ну, смешна гэта, ведаеш, памятаеш стары анекдот пра тое, як у савецкія часы кукурузник заваліўся, самалёт, які называлі кукурузнікам, заваліўся у хлеў. Ну, што зрабіць, казалі, якая краіна, такі тэракт. Вось у нас зараз сітуацыя, калі мы ўсе жывём і не за свой кошт, мы ўсе, я маю на ўвазе тых, каго выкінулі з краіны. І пытанне, як мы, дарэчы, не за свой кошт, а за кошт нашых радакоў жылі, калі знаходзіліся ў калоніі, у следчым изолятары, у турме. І гэта даўгі, гэтыя даўгі трэба вяртаць. Трэба думаць пра тое, як я буду вяртаць даўгі. У тым ліку, прабачце, і мажліва палітычныя, але гэтага я вельмі не хочу. Я не хочу заставацца ў палітыцы. Ясно, Саш. Саш, спасибо, дзякуй вялікі. Спадзяюся, што это не апошняя наша з табой гутарка. Ой, ну калі ты толькі не запросіш мяне ў якасці эксперта па Венесуэле ці Грэнландыі, задавальненне. Добра. Добра, дзякуй вялікі. Шановнае спадарства, вы глядзелі палітыку з Юрыем Дракахрустам. Маім госцем быў літаратуразнаўца, паліттэхнолог, былы палітвязень і былы настаўнік Александр Фядута. Подписывайтесь на канал Свабода Прэміум, ставьте звоночек, каб не пропустить ніводнае відэо, калі гэта для вас бяспечна.